Іх называюць цудам расліннага свету і бясцэнным падарункам прыроды. Праўда, паходжанне грыбоў вучоным да гэтага часу дакладна невядома. Увогуле, на тэрыторыі Беларусі зараз іх налічваецца больш як 1000 відаў, кожны 5 з якіх прыгодны для ўжывання. Іншая справа, што нарыхтоўвае насельніцтва звычайна толькі каля 30 відаў. Спецыялісты раюць, калі ёсць сумненні, ад грыба лепш адмовіцца. Навучыць людзей разбірацца ў лясных дарах, галоўная задача выставы арганізаванай у Институте лесу. Основная цель выставки – научить людей ориентироваться в грибах, чтобы они не путали ядовитые грибы со съедобными. С этой целью специально выставлены грибы-двойники. Отдельно выставлены ядовитые грибы, чтобы люди, вы же знаете статистику, регулярно люди попадают в больницу с отравлениями, а грибные отравления очень серьезные. Пераблытаць ядобны грыб з ядавітым часам можа нават чалавек, які ў лесе, як у родным доме. Да таго ж канцэнтрацыя шкодных рэчываў у грыбах залежыць як ад іх удаленасці ад дарог, так і кліматычных умоў. Асаблівая размова аб так званых двайніках, адрозненні тут мінімальныя. Дарэчы, у некаторых краінах грыбы выкарыстоўваюць як культавы элемент, ствараючы з іх розныя кампазіцыі. У Беларусі такога няма. Затое ў апошні час у нас пачынае развівацца новая галіна эканомікі – грыбаводства. Прычым размова не толькі аб ужо знакамітых вешанках і шиитаке. Сёння вучоныя прапануюць новые перспективные виды. Сейчас мы занимаемся интродукцией новых видов совершенно для нашей республики. Это аурикулярия уховидная и герициум гребенчатый. Гурманы очень ценят герициум. На мировом рынке его не так много выпускают, потому что он довольно трудоемок, но по своим вкусовым качествам он превосходит очень многие виды. Например, его мясо, вкус его напоминает мясо омаров, очень экзотический. Поэтому мы в перспективе планируем его ввести в промышленное производство. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Евген Макиенко, телерадиокомпания «Гомель».